Натхняем беларусаў. Дэфіцыт бюджэту Расіі перавысіў 6 трыльёнаў рублёў. Крэмль выбірае інфляцыя, распродаж золата ці крах банкаўскай сістэмы. Лукашенко спалохаўся пераварота і ператрахівае КДБ ды Міністэрства ўнутраных спраў. Разагнаў 300 вегетарыянцаў пад рассонамі, але гатовы вызваляць новых палітвязняў ужо ў жніўні-кастрычніку. Беларусы ў вольным свеце рыхтуюцца з размахам адзначыць 9 жніўня, дзень годнасці. Тройца добрых навінаў з Паўлам Северынцам. Подписывайтесь на наш канал. Калі вы подпішетеся проста падчас прагляду відэа, яго пабачыць большая колькасць людзей. А Беларусі так патрэбныя добрыя навіны. Першая добрая навіна. Дэфіцыт бюджэту Расіі толькі па афіцыйных дадзеных склаў 6 трыльёнаў рублёў. Найбольшае значэнне з каранавіруснага 2020 года. Велізарныя расходы на так званую спецаперацыю ва ўкраіне, дзе грошы разам з людскімі жыццямі проста высаджваюцца ў паветра ці закопваюцца ў зямлю, узмацняецца знішчэннем нафтаперапрацоўчых заводаў і гіганцкіх складаў Wildberries. Магчыма, банкрутства самай вялікай кампаніі рэтэйлу Расіі абваліць і банкаўскую сістэму імперіі агрэсара. Бо Wildberries па вушы ў крэдытах ВТБ банка. І цяпер, зразумела, ніякіх крэдытаў вярнуць не зможа. Сукупны доўг Wildberries перад расійскімі банкамі ацэньваецца прыкладна ў 1,3 трыльёны рублёў. А гэта, паводле курсу, 16 мільярдаў даляраў. На фоне пажараў, адсутнасці бензіну і краху Wildberries толькі за першую палову ліпеня 2026 года укладчыкі забралі з банкаў Расійскай Федэрацыі удвая больш наяўных грошай, чым за ўвесь чэрвень. 500 мільярдаў рублёў, рост у 4 разы. Дэфіцыт ліквіднасці банкаў склаў 2,5 трыльёны. Дзе ж грошы, Вова? Удумайцеся, больш за палову расходаў бюджэту РФ, звыш 20 трыльёнаў, зараз ідзе на войска і сілавыя структуры. Стабільнага доходу ад нафты няма, там то ўзлёты, то падзенні на фоне канфлікту Злучаных Штатаў Амерыкі з Іранам. А кожная балістычная ракета, запушчаная па ўкраіне, каштуе 2-3 мільёны даляраў, гэта Іскандер, больш за 5 мільёнаў цыркон і да 10 мільёнаў кінжал. А тут яшчэ малы і сярэдні бізнес Расіі масава зачыняецца. Толькі за першыя месяцы года спынілі дзейнасць больш за 200 тысячаў кампаній на фоне высокіх выдаткаў, падаткаў і даўгоў. А калі да поўнамаштабнага эканамічнага крызісу, гонкі ўзбраенняў, выбараў у Дзярждуму і таннай нафты дадаць яшчэ і мабілізацыю, якую зацеяў Пуцін на восень, расійскі бюджэт дакладна трэсне. І тут толькі дзве магчымасці. Альбо уключаць друкаваны станок і абясцэньваць рубель ды выплаты праз інфляцыю, альбо тэрмінова прадаваць тон 700-800 золата з дзяржаўных рэзерваў. Больш траціны, каб закрыць дзірку. А гэта гарантавана абваліць сусветны рынак золата і абясцэніць тое, што засталося. У шахматах падобнае становішча называецца цугцванг. Кожны наступны ход толькі пагаршае становішча. У авіяцыі гэта называецца штопар. А ў простым народзе пра гэта гавораць капец. Тым не менш, Пуцін маніякальна працягвае паўтараць да пабеднага канца, рабіць выгляд, што ўсё ідзе па плану і забіваць украінцаў. Сапраўды, каго Бог хоча пакараць, таго пазбаўляе розуму. Імклівы рост дэфіцыту бюджэта ў Расіі – гэта добрая навіна. Няма грошай у Расіі, значыць, вольны свет можа дыхаць спакойна. Для Беларусі гэта палёгка і магчымасць выскачыць з маскоўскага ярма. Расія у дэфіцыце, Крэмль у мінусе, Беларусь у плюсе. Другая добрая навіна. Лукашенко настолькі баіцца перавароту, што пачынае ператрахваць КДБ і МВД, галоўныя сілавыя структуры РБ. У КГБ правёў звальненні і новыя прызначэнні. Падпарадкаваў яго дзяржсакратару Вальфовічу і паабяцаў перафарматаваць. А наконт Міністэрства ўнутраных спраў зачапіўся за тое, што некалькі участковых запэцкаліся ў крадзяжах паліва для ўборачнай. И тут понеслась цитата. «Я рассчитывал на милицию, что они будут пресекать любые попытки воровства, но они сами страдают этим недостатком». Паабяцана, што ўсё будзе жестачайше, невзирая на пагоны і большие портфелі. Зразумела, што справа тут не в участковых і не ва ўборачнай. Дакладней, убіраць будуць не збожжа з палёў, а шэраг міліцэйскіх начальнікаў. Лукашенко ператрахівае сілавікоў, значыць, баіцца. Баіцца, значыць, ёсць чаго. А чаго можа баяцца Лукашенко, які атачыў сябе цэлай дывізіяй аховы?
Зразумела, Лукашенко боится пераворота, інспіраванага Путіна. Сам же запусціў у Беларусь тысячы расійскіх сілавікоў, шпіёнаў, прапагандыстаў, расійскі тэлевізар, расійскіх драпежнікаў-алігархаў, развёў прамаскоўскія настроі сярод сілавікоў. Цяпер трасецца. Лукашенко боится Украины, бо украинская армия дронов теперь зусім не жартачки. Украина может за один день ператварыць у дым усё, что Лукашенко адняў у беларусаў. Боится Заходу, бо там не забыли ані ягоных злачынстваў, ані 2020 года, ані падтрымкі Расіі супраць Украіны. Але больш за ўсё Лукашенко боится свайго уласнага народа. Нас з вами, беларусаў. Адразу пасля публічнай вывалачкі міністр унутраных спраў Кубракоў развіў бурную дзейнасць, правёў экстранную нараду, аддаў загад арыштаваць амаль 3 сотні удзельнікаў ляснога фэсту сям'і весёлкі, якія таемна сабраліся на летнік у лесе пад рассонамі. Чым дзеці прыроды, якія не ядуць мяса, спалохалі рэжым, зразумела, сабраліся адпачываць разам і без дазволу. А Александру Рыгоровичу і беларусам тут сігнал: бдзім, ловім, ташчым і не пушчаем. Такім чынам, 133 сілавікі затрымалі 277 чалавек, з якіх 26 дзяцей. На ўсіх пратаколы і штрафы. Адпачываеце без дазволу, тады мы ідзем да вас. Цудоўны сігнал усім беларусам, каб не расслабляліся ані ў лесе, ані на пляжы. Але чым далей заціскаюць, тым мацней выпрастуецца ў рэшце рэшт спружына. Сілавікі баяцца, што іх адправяць на фронт супраць Украіны, і Лукашенко грае на гэтых страхах. Сілавікі баяцца народа і гатовыя душыць яго. Сілавікі баяцца Захаду, НАТО, баяцца Пуціна. Але паслухайце, што ж гэта за такія сілавікі, якія ўсяго баяцца? Тым часам палітвязні, якія сядзяць у турмах, чакаюць навінаў ад спецыяльнага пасланніка прэзідэнта США Джона Коула. Паміж Лукашэнкам і Коулам ідзе сталая камунікацыя, каго і калі з беларускіх палітычных зняволеных выпускаць гэтым разам. Шмат што паказвае на жнівень-кастрычнік. Трампу засталося не так шмат да прамежкавых выбараў у Кангрэс у пачатку лістапада, і яму адчайна патрэбныя знешнепалітычныя поспехі. Вызваленне вялікай колькасці беларускіх палітвязняў, так званая вялікая здзелка, можа дадаць колькі важных палітычных ачкоў перад выбарамі. Амерыканцы, самі народ свабоды, вельмі любяць гісторыі пра вызваленне і гатовыя прабачыць многае тым, хто прыгожа вызваляе несправядліва зняволеных. Добрыя навіны патрэбныя выбаршчыкам Трампа як паветра, а значыць, хваля вызвалення хутчэй за ўсё будзе прымеркаваная да фінішнай прамой на выбарах у амерыканскі кангрэс. Коул тут бярэ на сябе брудную працу, размову з Лукашэнкам, а Трамп разлічвае атрымаць зусім не лішні козыр на выбарах. Выходзяць людзі, Беларусь удыхае на поўныя грудзі. Нарэшце, трэцяя добрая навіна. На тыдні ў нядзелю 9 жніўня дзень годнасці па ўсім вольным свеце. Беларусы згадваюць пра найбуйнейшыя пратэсты ў нашай гісторыі. 7-9 жніўня пройдзе штогадовая канферэнцыя «Новая Беларусь». У Варшаве сотні лідараў, экспертаў, актывістаў. У суботу 8 жніўня выступаю і адказваю на пытанні там. А таксама ў нядзелю 9 жніўня о 15 гадзіне правяду ў Варшаве сустрэчу ў музеі вольнай Беларусі. Вуліца Фоксаль, 11. І, канечне, 9 жніўня багата вулічных акцый. Акцыя ў Варшаве. У нядзелю 18:00 помнік Каперніку, сам буду выступаць там. Вільня, 9 жніўня, 10:30 малітва за Беларусь у праваслаўным прыходзе Георгія Роя. 12:30 роварны прабег салідарнасці. 13:00 мітынг на Лукішскай плошчы. 14 марш праз горад. 15:00 хвіліна маўчання на варце святла, а 18 гадзіне канцэрт Юрія Стыльскага. Беласток, 9 жніўня, 17:00 рынак Касцюшкі 10, мітынг. Уроцлаў, 12:00 плошча Новы Тарг, марш свабоднай Беларусі. Торунь, 18:00 помнік Каперніку, мітынг. Шчэцін, а 19:15 беларусы запрашаюць на сяброўскую сустрэчу на пляц Адамовіча. Вена, 18:30 выстава «Беларускія мастакі ў выгнанні», станцыя Элізабет-Плац, 9. Філадельфія, 14:00 дзень салідарнасці з Беларуссю, Лав-парк, Філадельфія. Іллінойс, Арлінгтон, Хайлайтс Меморіал Лайбрary. 13:00 паказ фільма «Галасы новай Беларусі». Просяць прыходзяць у вышыванках. Сан-Франциско, 12:00 беларускі лясны пікнік. Хідарат-парк, Вудсайд. Ролі, Паўночная Караліна, 13:00 акцыя-перформанс «Боль, супраціў, надзея». Мор Сквер.
Торонто, 9:30. Символичный забег памяти и солидарности у Хай-парку. Долучайтеся, дорогие сябры. 9 жніўня у фокусе, Беларусь у плюсе. Лето, спека. У Беларусі рэжым, у Расіі фашызм, ва Ўкраіне прылёты. Для беларусаў за мяжой усё непроста. Але, як казаў смаленскі беларус Александр Твардоўскі, полацкім беларусам Васілю Быкаву і Рыгору Барадуліну пасля чарговага пленума ЦК КПСС перажылі лета гарачае, перажывем і лайно сабачае. Ніколі не здавайцеся. Долучайтеся до беларускай хрысціянскай дэмакратыі, подписывайтеся на мае сацыяльныя сеткі. У апісанні пад відэа ёсць спасылкі на мой Facebook, Telegram, Instagram, Threads, а таксама, канешне, на наш YouTube канал. Будзем разам, і нас, беларусаў, будзе не ўзяць. Верым, можам, пераможам.